Так. Што, усім прывітанне, 93 выпуск, першы гікаўскі. Мяне завуць Лёша, я тут веду крыху гэты падкаст. Збоку ад мяне ці зверху, я не ведаю, як Зверху. нас вожык раскідаў, так, знаходзіцца таксама Лёша, ён жа вожык, чалавек агучкер, чалавек усё, што можа, умее рабіць. Вось да нас павернуўся мультитул. крышачку господин пан Віталь слэш Вадим. Вадим, Ча-ча, здорово, дзе ты быў Шо ты, паўгады? голова? Бля, Шо ты, голова? Так кажаце, быццам бы мы ўжо не запісалі юбілейны выпуск. Так, гэта просто крыху нагадванне пра тое, што вы можете пайсці паслухаць адказы на ваши пытанні. Агулам першы гікаўскі — гэта падкаст, у якім мы распавядаем пра навіны тэхналогій, пра гульні, пра штучны інтэлект, пра усяляка гікаўскае, а час ад часу зусім не усяляка гікаўская. Вось далучайцеся, ці што, можаце клікнуць падабаечку. Калі хочаце паслухаць элітарную частку пра навушнікі, пра Пра інтымнае тое, што жыццё там суседзяў. агучвае зараз вожык і усяляка такое, вам на Патрыён. Я не Грошыкі нам заўжды трэба. Я не рассказаў ні халеры, што. Так. Я могу зараз расказаць ужо, ладно ўжо, шо Давай, вы тут. давай. Мы гэта таксама, ведаеш, адрэжам і потым на Патрыён ставім. Каб як распавядай. мага менш людзей пачула гэту. Ну, так што хай уже, напэўна, тут застаецца. Да няма чаго расказваць. Не, ладно, насамрэч, то, што зараз адбываецца, я пачаў адзін лыч рабіць серыяльчык «Кевін». Гэта пра коціка, домашні коцік, які гадаванец, які захацеў жыць самастойна, у яго там сямейная драма адбываецца, ён такі: «Да пайшлі вы все ў баню, я буду жыць самастойна». Ну, вось такі прыгода антрапаморфных жывёл, людзей. Ну, даволі прикольна. Антрапаморфных людзей. Штосьці ў стылі «Каня Боджека», то бок гумару там не тое каб багата, ну, тыпу, карацей, больш дэпрэсіўны. Зарабіў файную рэкламу. Богато. Не, нормально, нормально, можна паглядзець. Над гэтым зараз працуем, потым што, бо літаральна учора выйшла «Мумія» 99-го года ў беларускай агучцы. Завітвайце на Кінакіпу, глядзіце, дзякуйце, на адразу выкладзена ў вольны доступ. Файна выйшла, я глядзеў яшчэ перад рэлізную версію, было, блин, круто. Я з радасцю яшчэ раз паглядзеў. Хаця мы ўжо глядзелі гэты фільм разоў, блин, я не ведаю колькі. Ну, тры за апошнія гады, тры, напэўна, мы вот раз у год пераглядаем «Мумію», бо файна, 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 файна. «Я легенда» таксама вясіць, мне Мы трэба ведаем. будзе пераправерыць яе. Ну, вы ведаеце, а іншыя не ведаюць. Ось. Ах ты ж сучка. Ліслівец. А, вось. Ну, дзякуй, дзякуй, дзякуй. Хоба. Ці што, ты, хто слухаюць патрыён частку, таксама ведаюць пра «Я легенду» і нечаканы Я аб тым, спойлер што даю. вожык, вы, блядь, гэта легенда. Слухай, я не выкупіў. У цябе вельмі дарагі гумар, вельмі дарагія адсылачкі, Віталь. Я іх не ўсе выкупаюць. Вось, ну, гэта яшчэ не гатова, гэта Абассаўся. яшчэ як бы правяраецца. Там шматгалоска будзе, наколькі я зразумеў. Што яшчэ, што яшчэ, што яшчэ? Да халера іх ведае, багата чаго робіцца, я штосьці час по час забываю, бо больш пра сябе расказваю з таго, што я чуў, што з таго, што я сам раблю. А яшчэ што мы робім у цемры: скончваецца трэці сезон, засталіся правачкі 9 сезона і 10, 10 серыя, ой, 10 сезона, 9 серыі, 10 серыя, і будзе у нас скончаны трэці сезон. Усё гэта можна будзе паглядзець на Кінакіпе па падпісцы на мой патрыён. Я люблю грошы. Да, ну, Ой, я быў на стрыме, калі ты агучваў. Я вам скажу, что, ну, агучвае ён, ну, тыпу, там написано сёе тое, а ён агучвае тое сёе. Ну як я яго выправіў два разы, а ён такі: «Тое сёе». Ну, лох. Лох. І Я Афела. таксама глядзеў частку гэтага стрыма, і мне вельмі спадабалася, што у нейкія эмацыйныя моманты, калі ты там Крыху прыкрыківаеш ці нешта такое, ты записываешь гэта ўсё вось просто з цалкам роўным тварам, ніводнай эмоцыі на Я твары няма. безэмацыйная скаціна. Тыпу, не. А прыкінь, як можна будзе агучваць парнуху таксама з безэмацыйным тварам. А мне таксама здаецца, што гэта так адбываецца. Я думаю, так. А давайте паспрабуем. Парнуху агучваюць? Так, амаль усю парнуху студыйную агучваюць. Яны не пішуць гук на яны пішуць гук на пляцоўцы, але потым яго Бля, я перагучваюць. не гляжу студыйную. Ну, бля, а што зараз студыйная? Я просто, ты глядзіш, так? Не, пачакай, а што зараз студыйная ці не студы, тыпу? Ну, усялякае. Ось Глядзі, ёсць тая, Ну, тыпу, якая калі Бразерс, то здымаецца на яна агучваецца, так? Так, калі яна здымаецца на здымачнай пляцоўцы, а не самімі акторамі. Вось тая, што здымаецца самімі Ложа гэта не акторамі, якія здымачная паставілі две пляцоўка камеры, гэта аматарская. А там, ідзе здымачная пляцоўка, тры аператары, рэжысёр, Мікрафон гэта такі вялікі, які трымаюць. Так. Не, Яны просто Я чуў. калі я не пішуцца, глядзеў. рэжысёр заўжды кіруе голасам, што трэба рабіць, і паколькі гэта ўсё патрапляе на запіс, яны гэта ўсё перагучваюць. Ну, ось такое, Але агучваюць такое я не не тыя гляджу. акторы, якія здымаліся, вядома, таму. Ёсць що і акторы агучкі порно. Бля, слухайте, а можна ж зрабіць аднагалоску порно. Прычым якога-небудзь сучаснага, ведаеш? Мне здаецца, кажуць, што няма парно. Ёсць, я бачыў, ёсць ролікі нейкі даволі упораты, такі аматарскія, але там чувак зрабіў аднагалосую агучку вось усяго роліка там з інтра і да самага хэппі-энда по-беларуску. Не ведаю, хто рабіў, не я, адразу кажу, але прикольна, я такі: «Блях, нават такое ёсць, ого». І чувак закідваў у мой чат, у вожыкавы чат, такі тыпу: «Я гэта відэа перасылаю ўсім, хто кажа, што няма порна на беларускай, я кажу, што ёсць». Можа, ён і рабіў? Ну, там зараз быццам бы зноў не табе ён. кіне. А? Зараз зноў табе кіне. Ну, хай дасылае, боже мой. Бля, то бок Падумай. зараз тое порно, якое раней называлася любительскім, яно выйшла на добры ўзровень такі. Так, але аматарская ўсё роўна засталося. Аматарская. Гікаўскі. Гікаўскі падкаст пачынаецца вельмі, вельмі. Бля, дарэчы, Як заўжды. я это тут, ну, калі размова пра порно, я б хацеў бы выправіць нашу велізарную памылку, якую мы дапусцілі ў мінулым падкасце, калі мы абмяркоўвалі гульнявы відэаблогераў. Мы не, ну, мы забылі пра адзін слуп, пра адзін грунт, падмурак беларускамоўнага гульнявага кантэнту, гэта Лёша РГБ Беларусь. Дакладна. Вось, так што трэба прабач нас. Выправіцца, бо просто з яго памерамі вельмі жахліва рабіць такія памылкі, таму што яно Яно можа аухнуцца. Так, ауфнуцца. Ауфнуцца. Так што яшчэ вось ідзіце падпіс. Ён, дарэчы, вярнуўся на стрымы. Вось, ён пачаў весці стрымы, і ў яго сёння субота 13, і у яго сёння ў 16:00 будзе стрым. Мы не І ён паспеем збіраецца выкласці гэта класна, суботу але праводзіць. падкаст сёння не выйдзе. Гэта зразумела, але мне падаецца, што зараз кожную суботу каля 16:00 у яго будзе стрым на яго YouTube канале. Так што можете пайсці і падпісацца і глядзець рэтра-стрымы з рэтра-гульнямі. На рэтра усялякіх розных штуках прышпільных. Так. Ну, яго вялікая рэтра-дзеда. калекцыя. Я не ведаю, адкуль чалавек бярэ столькі імпэту. Вось і што вельмі даўно збірае сваю калекцыю, вельмі даўно. Так ён стары Вельмі уже даўно. Ну, колькі- Що стары, блин, сказаў чалавек, якому 30, блин, праз 2 месяцы. Стары. Калі што, я маю права так казаць. Гэта з любоўю, калі што. Лёша, не гэта, не бей мяне. Трэба будзе яго паклікаць. Ён ж прыйдзе, так? У нас дамова існуе ўжо больш за паўгады, але мы гэта па распісаннем двойчы не пасябраваліся. Але мы чакаем новы выпуск «Белага паліто». Ой, вось, дарэчы, гульнявы кантэнт. Я учора паспрабаваў Replaced. О, ну і як? Незвычна. Я ў нейкі момант такі сяжу, гуляю. І у мяне прыходзіць асэнсаванне тое, што я зараз сяжу і граю в Xbox і чытаю ў гульне субтытры на беларускай мове. Я такі: «Блядь». Так, окей, добра, гульні, ой, тьфу, субтытры, дык гульня табе сама як? У мяне, Ну, честно кажучы, гэта адбылося прыблізна з «Пентаквантарам», беларускай кнігай кіберпанк, першым беларускім кіберпанкам. Нічога не магу сказаць, что тыпу яна кепская ці нешта такое, просто я калі яе чытаў, у мяне уже даволі там моцны бэкграунд у выглядзе нейраманта ёсць. Вось, і Джонні Мнемоніка. І я калі яе чытаў, я для сябе не адкрыў вось агулам нічога новага. Таму не тое, каб я павінен быў, просто яно вось настолькі не ў ты момант жыцця да мяне потрапіла, что я вырашыў, что просто, здаецца, трэба гэта было рабіць нашмат пазней. Слухай, вось у мяне, тыпу, я, па-першае, не вельмі мне дападобы піксель-арт. Не дападобы? Не дападобы. Окей. Вось, кіберпанк сеттинг, да, ну, раз'ёб, цікава. Гісторыя, я там пазнаходзіў некалькі часта гісторыю свету, я такі: «Бля, ну цікава, цікава». То бок гэта не тое, што яны просто стварылі нейкі свет і нічым яго не напоўнілі, ведаеш, тыпу, у гэтага света есть нейкая гісторыя развіцця. І я такі: «Бля, ну добра», але, магчыма, гэта просто не моя гульня. Ну, я не дапрайшоў. Я не кажу, што гульня дрэнная, ні ў коем разе, але не маё. Я не дапрайшоў Мы не- Replaced часткова праз платформінг. Я сам такі, я не вельмі люблю платформеры, я ў іх амаль ніколі не гуляў і не гуляю дагэтуль. Але мне яна вельмі прыгожая. Яна, не магу сказаць, што яна нейкая нецікавая, там вось гэта з Не, ні ў коем разе. Ну, і цікава назіраць, як там сюжэт развіваецца. Але ну вось нешта я не дапрайшоў. Я просто геданіст. Калі мне нешта штосьці пачынае муляць, хоць крышачку, я такі, я і рэфанджу, калі можна. Калі не можна рэфандзіць, я просто выдаляю і забываюся, на мяне там і бібліятэцы вісіць. Вось. Я знайшоў для сябе вельмі медытатыўную гульню, называется Foundation. Гэта тыпу будуеш Айзеку сабе Азімову? Эх, гэта кава украінская. У каго якія асацыяцыі просто. Кава украінская. Так, это знайшоў сабе як пагуляць у каву, вядома. Не, гэта сімулятар сярэдневяковай, ой, сімулятар вёска будаўніцтва, я б так сказаў. То бок табе даецца зямля, у тебя Касмічны? зверху вёска, якая касмічная, просто Не, ну просто я убіў Foundation. А, это как нейкі галактика. Ці Foundation, пачакай, да. Не, Foundation, Всё, я Foundation. Foundation, там вёскі, Foundation, так, Ой. вёска. Развіваеш сабе вёску, прыходзяць да цябе новыя гэтыя вясковыя, тутэйшыя, карацей. Можна сваю вёску тутэйшая там Шляхціч. пабудаваць. Так, можна з іх зрабіць шляхту, дарэчы. Каб зрабіць з іх шляхту, і каб яны жылі, ведаеш, у больш прыгожых доміках, табе трэба там выконваць пэўныя там этапы, там накапіць столькі-то рэсурсаў, зрабіць гэта, упрыгожыць, бо яны ж не будуць жыць у непрыгожай вёсцы, шляхта не працуе амаль. Ім трэба хадзіць насалоджацца жыццём. Вось, яны, гэта самае, ім трэба зрабіць прыгоженька, Тое каб самае. там было, каб там кветачкі раслі, каб там калодцы былі, не проста калодцы, а каб былі прыгожыя калодцы, а там і сям могуць быць нават і фонтанчыкі быць. Каб калі утапіўся, і прыгожа было. Менавіта. Паставіць нейкі там манастыр, не, ці не манастыр, а гэтую, як вот, царкву, Стрыпуху. карацей, пабудаваць ім трэба. Наладжваць гандлёвыя сувязі з суседнімі вёскамі. Гэта вельмі медытатыўна штука. Я там правёў, ну, я не багата часу там правёў, бо там то сё трэба рабіць. Ну, у жыцці маю на увазе. Але я прям вось заходжу там, ну, кайфова, табе, ну, вось прям трэба клапаціцца пра тое, каб яны былі шчаслівыя, там трэба, каб у іх ежа была розная. розныя, не толькі там два віды, трэба, каб у іх быў не толькі сыр, а яшчэ каб было не толькі мяса, каб было яшчэ і сыр, бо шляхта есть сыр. Вось, а каб быў сыр, табе трэба авечак гадаваць. Каб гадаваць авечак, табе трэба пабудаваць, карацей, асобна яшчэ гэтую аўчарню. Вось. Кайфова, карацей, можна заліпнуць. Гэта такая цывілізацыя, але там няма ніякіх войнаў. Тыпу, там ёсць магчымасць пабудаваць замак цэлы, там ёсць магчымасць наняць туды воінаў, каб яны там патрулявалі твой гэты, ну, горад уже. Патрулявалі. Трулівалі, трулівулі. Вось, патрулівулі твой горад ужо на той момант будзе уже не сяло, вы шо, не вёска. Мястэчка. Але там няма топу, на тебе ніхто не Пасёлак нападае. гарадскога тыпу. Что? Пасёлак гарадскога тыпу. Гэта мястэчка, дарэчы. Так. Там, ну, я бачу скриншоты, бачу там, ну, як Пацалуй чувакі там пізду. развіваюць. Там цэлыя прям замкі просто будуюць. Там, ну, можна разбудавацца, будь здоров, ты что. І гандлёвыя сувязі на... А, ну, это я уже казаў. Карацей, там можна наняць воінаў, ваяроў, так? Але ты не можаш ні з кім ваяваць, тыпу, ты просто такі. Карацей, медытатыўная, спакойная гульня, якой мне вось, ну, вельмі бракавала. А яшчэ да прайшоў Dying Light The Beast. Вось на гэтым ці на тым тыдні до конца. Заебіст. Заебіст. Ну, насамрэч, ты, каму падабаецца серыя Dying Light, першая, другая, The Beast таксама ок. Насамрэч, гэта не тое, каб нават асобная гульня, яны нешта прадаваліся, Яна ж сталі як як дадатак, асобная мне гульня. падаецца, была. Ну, І яна планавалася як дадатак, але яны выпусцілі гэта як Там, слухай, гульню. там геймплею на 10 гадзін. Ну, вядома, гэта DLC-шка. Ну, там, калі выконваць там дадатковыя, там, ну, 13 гадзін, окей, хай цябе будзе. Ну, карацей, DLC-шка, але я прыхільнік серыі Dying Light і зомбі гэтых слэшараў. Ну так. І мне прям Нечакана. кайфова стало. Я прям клас, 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 клас. Месца на кампе патрэбнае пад агучкі, вось давялося выдаліць гульню, вось каб вы ведалі. Вось, на якія ахвяры я гатовы дзеля Ой, Беларушчыны. і я, дарэчы, яшчэ знайшоў сабе любімага стрымера беларускамоўнага. Гэта, ну, гэта прышпіла. Хто з гэтых трох людзей твой любімы? WTF БЛР. А, ну так, ён файны, ведаю, на твічы, ну, Гэта, ну, бля, я яго калі гляжу, я такі, ну, гэта той стрымер, які, тыпу, кайфовы. Ён кайфовы, у яго вельмі файнае пачуццё гумару. Так, у яго няма такой нейкай асцярожнасці у выказваннях. Вось ён такі, ну, калі трэба прямо, ён кажа прямо, і ты такі сядзіш, такі: «Блин». Але в твар пры гэтым ён не паказвае. Паказвае, ён некалькі разоў паказваў на стрыме. Сур'ёзна? Так. Бульбачка, бульбачка у яго, калі што, яго это маска, ну, якая накладваецца, і тыпу, ён у выглядзе бульбачкі. У яго файныя тиктокі там, ну, ён выкладвае у тикток пераважна. Ну, гэта нарэзкі з Нарэзкі. стрымоў, так. Я таксама бывае падглядваю туды, калі ну, просто у нас нейкія расклады розныя, мы не я амаль не бачу яго. Ну, я не ведаю, ён стрыміў кожны дзень амаль тыдні два таму. Вось, а зараз ён ужо тыдзень не стрыміць, я кожны дзень на канал да яго заходжу, а яго няма і няма стрыму. Я такі: «А ты дзе?» Ну, Вернись. напиши яму у прыватна, яму будзе прыемна, што такія вялікія людзі Я не ведаю, хто. Ведае. Не. Адкуль ты ведаеш, што ён не ведае? Ён можа не ведаць, усё нормально. Тыпу, гэта Не, норм. я просто аб тым, што вожык такі, тыпу, ён ведае. Дык я упэўнены, што ён Я не ведае. ведаю. Не. Шмат хто не ведае, што такое першы Ладно. гікаўскі. Трэба Ну, гэтых яго нават людзей тэлеграм-канал няма, і яго я прасвяшчаць. неяк сядзеў у гэтым, у яго ў чаце, і, тыпу, некаторыя подписчики так ведаюць, тыпу, і такі: «О, Віталь з першага гікаўскага». Я такі: «Ну так». Той другі Вось, Віталь. і ўсё. Так. Там Ну, нават у нас под мінулым падкастам каментар быў аб тым, што мяне і ў Space Heaven паказваюць, і на стрыме, ой, і на першым гікаўскім. Ён зараз іграе ў Space Heaven, і ён, тыпу, назвае персонажаў у гульне імёнамі з людзей з чату. Вось так, і у яго ёсць там таксама, тыпу, той, другі, я такі: Нармальны інтэрактыўчык. Так. Цікава. Так. Файна, файна, файна. Що? Можа, да навінаў? Ну давай. А уже, нахуй мне, мы так сидим прышпілена. Нормально ж размаўлялі. Не, давайте Ну. не зацягваць, сур'ёзна. Так. А то срака болеть будзе. У мяне таксама бывае, срака пабальвае, ну что, ну это абсолютно нормальная з'ява у тых, хто багата нормальны стул. Я зараз покажу, які у мяне крэсла. Давайте ўсё ж таки беражэм карані роднай Беражонага мовы. Бог беражэ. Ай, щас покажу. А, нічога сабе! Бля, ну добра, давайте хутчэй тады, я не ведаю, можа, адразу да апошняй навіны ці як, ну. Так это не Дзякуй за дапаможа, тое, што слухайце, было паслухалі. у мяне прикольное крэсла. Подписывайтесь на Patreon. Не, я маю магчым, не все так настолькі дрэнна насамрэч, я маю магчымасць набыць сабе нармальнае крэсла, але, па-першае, ну, як бы у нас плануецца пераезд усё адно, тыпу, гэта здымная кватэра, я не хачу з гэтым Колькі ён уже плануецца у вас? Все, дажываем до конца, до лютага. Стой, Не, я думаў, гэта, ведаеш, з таго тыпу, калі не, ну вось яшчэ годзік і пераезд. Тут да Вельмі не сакавіка нармальна хочацца. часу. Ну і, окей, добра, гэта першае, тыпу, не хочацца з гэтым замарочвацца, але гэта не галоўна. Галоўнае то, што у мяне вось тут, дзе я сяджу, месца мала, тыпу, вось гэта ўсё, што ёсць, і он будзе тут тупо лишний. Так ты можаш не ставіць ручки, у чым праблема? Не ў ручках праблема, не ў ручках праблема. У гэтых вось ручках праблема. Карацей, я капрызнічаю, Ой, не я ведаю, мне хачу. добра. Слухай, Я не хачу. самае зручнае крэсла, якое было, гэта тое, якое Лёша са сметніку прыцяг. Так было. Яно такое раз'ёбнае было. Яно засталося на той кватэры, дарэчы, стае. Бля, яно вельмі мягкае У мяне на сметніку зараз, каля сметніка ляжыць унітаз. Трэба каму? Мне здаецца, пісацца на унітазе — гэта такая сабе ідэя. Бля, Не ну, вельмі срака зручна балець не будзе. будзе. Не вельмі. Ён як мінімум нізкаваты. У мяне сябар, мой найлепшы сябар, ён па 40 хвілін, па гадзіне заходзіць і у толканы сядзіць там па гадзіне. Прычым да просто. цябе І яму нармальна, яму вельмі зручна, яму нічога там не муляе. Ён такі: «Я кайфую». А ён жыве з жонкай? Не, ён адзін жыве. Адзін? А, ну тут тады дзіўна. Можа, просто гэта адзінае месца, дзе ён можа пабыць адзін. Ну, ён Хуй заўсёды ведае. такі быў, я ведаю, ён яшчэ са школы, ён любіў запірацца, карацей, сядзеў там па гадзіне, я такі: «Ну, у тебя скоро выпадзе просто». Мара Ивановна, можно в туалет? Сиди, блядь! Ну вось неяк так. Ну, Пасля любіць. школы зайдзеш. Ну. Усе дзеці ў выніку 3 гадзіны прыходзілі, а ён у 4. Ён прыходзіў а трэцяй гадзіне, сядзеў до пятай яшчэ на толкане. Все нормально. Так, пераходзім да сапраўды гікаўскіх навін. А то што ж ці мы тут так Падаецца, самы цягнуліся? час. А, памятаеце, была такая Steam Machine і Steam Frame? Кажуць, што ўсё ж Яшчэ не здаецца, была, ўжо. будзе. Калісьці. Збольшага ніхто не спадзяецца на яе. Да. Бля, ну не ведаю. Шкада. Мне цікавіць усё ж таки, колькі будзе кошт. Кажуць, што ўсё ж таки она выйдзе, давайте там, хто Па злівах 1000 еўра. Па-першае, Ну, не яны ведаю. паднялі кошты на Steam Deck вельмі моцна, вельмі моцна. А цікава, Тыпу. чаму і гэта такой, да все так дарагой стал? Можа, мне хтосьці патлумачыць, чаму ён так дорага стал? Зараз, пачакай, я вось зайду на іх афіцыйны стор. Чаму гэта ўсё так электроніка падаражэла так, а? AI, AI, AI. Не Короче, Steam Deck на 512 гігабайт зараз каштуе 779 еўра. Гэта, ну, тыпу, на 400 еўра падаражаў. А тэрабайтная версія каштуе, а не на 300, гэта OLED версія. А тэрабайтная версія 919 тэрабайтная. Я нават не ведаю, ці будзе каштаваць Steam машына у найменшай камплектацыі 1000 еўра. Хутчэй за ўсё, она будзе каштаваць 1500 якіх-небудзь. Ну, давайте так подумаем: 1000 еўра у наш час за цацку электронную — гэта нарм, гэта стойте, Дядь, стойте. дядька, Вельмі дахера, гэта вельмі дахера. Блядь, ну, ну, сэнсе, дядька, iPhone на старце 1200 каштуе, блядь, а тут табе прапануюць камп'ютар, блядь. Чувак, айфоном ты Ты збяры карыстаешся камп'ютар, ты мінімум збяры 6 камп'ютар на гадзін гэты грошы. дзень. Ты Збяры камп'ютар за гэтыя грошы. Ты хуй што збярэш на дадзены момант. Ну так Steam Deck і не падыходзіць для ўсяго, тыпу, на ім не папрацуеш. Ну, блядь, ну ты на На Steam машыне таксама дахера не папрацуеш. Гэта Я разумею, што ты не тая папрацуеш, машына, на дзядзька, якой ты але будзеш у там той 3D момант, калі мадэліраваць. ты хочаш пагуляць у гульні у нармальнай якасці з добрым FPS, каб не было 5 FPS на гадзіну. Вось. Ты не збярэш добры на дадзены момант ПК за 1000 еўра. Вядома, з нынешнімі коштамі на аператыўку, на відэапамяць і Ты на толькі SSD-шнікі, вядома, за не добрую збярэш. відюху столькі аддасі. Казала мне мама: «Збірай комп». Дык вось, да самой навіны. Valve афіцыйна пацвердзіла, што летом 26 -го года выпусціць Steam Machine і аўтаномную VR-гарнітуру Steam Frame. Кампанія актыўна рыхтуе сваю сістэму да запуску і пашырае праграму сертыфікацыі сумяшчальнасці для гульняў. Яшчэ фішка ў тым, што усе гульні, якія маюць Verified для Steam Deck, яны аўтаматычна атрымаюць гэты же Verified для Steam машыны. Вось, а Steam Frame атрымае асобную сістэму праверкі. Дорага, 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 дорага. Мне падаецца, што яно будзе Усё каштаваць вельмі недзе залежыць ад 1200, 1200, 1300 пачатак кошту. Я ставлю на, ну, окей, калі пачатак, калі яны там будуць мінімальную версію прадаваць сабе ў мінус. Просто фішка у тым, что Steam машына, яны абяцалі, что она даволі лёгка будзе кастамізавацца і можна будзе змяніць Панелькі. SSD-шнік і дакінуць аператывы і гэтак далей. Вось, і тады здаецца, што самае, што яны могуць прадаваць, самая вялікая колькасць таго, што будзе прадавацца, гэта мінімальная камплектацыя, якую потым будуць дарабліваць людзі, як гэта было, напрыклад, са Steam Deckом, які не зусім падрыхтаваны для таго, каб яго мадэрнізаваць. Вось, і на ім яны, хутчэй за ўсё, яны яго не павінны прадаваць у нуль, яны яго павінны прадаваць, ну, хаця б там, я не ведаю, плюс 10%. Ведаючы, что там напрыклад, тая ж самая плойка прадаецца за 60% яе вырабніцкага кошту, то магчыма, ад Steam машыны трэба чакаць як мінімум ад 1200, а як мне здаецца, 1400, а можа, нават і 1500. А может, еще 600. Ну, гледзячы на тое, мне здаецца, 1600 — гэта ўжо такая буйная камплектацыя павінна быць на ёй. Потому что сярэдняя будзе якая-небудзь за гэты кошт. Не, наколькі я памятаю, там две камплектацыі, тыпу мінімальныя, максімальныя, але я магу памыляцца. Хлопцы, я накіну на вентылятар. А які сэнс купляць Steam Deck, калі можна ўзяць сабе бэушную п'еску? Ну, тыпу, ты маеш на увазе плойку? Партатыўнасць. Паўнавартасную? Паўнавартасная плойка. Так, не, я, прости, машина. І паўнавартасную плойку БУ, якая табе будзе каштаваць, ну, як мінімум у Колькасць два гульняў, разы танней. Колькасць Ну. гульняў, зніжкі ў Стиме, колькасць гульняў. Магчымасць А яшчэ зараз запусціць. якую-нибудь эксклюзіў ёбнуць у выглядзе Half-Life 3 выключна на Steam машин. Па любасу. І вось я ўпэўнены, што, не ўпэўнены, што гэта будзе Half-Life 3, але ўпэўнены, што гэта будзе які-небудзь эксклюзіў. Але цікава, як ён будзе эксклюзівам для Steam машыны, калі ён тыпу, гэта Linux, ён запусціцца на Linux, гэта можна запусціць на ПК. Зробяць выключна, тыпу, каб набываць у краме Стима, ну. Гэта фактычна немагчыма. Ну добра, Windows і Linux, блядь. І як ты гэта запусціш, на плойке ці на Xbox? Не, ну вядома, што я кажу, што эксклюзіўнасць ужо крыху страчваецца, калі ў цябе гэта быў звычайны, тыпу, натыўны порт Linux. А Half-Life Алекс як быў? Ну, Хто-небудзь памятае? Гэта быў эксклюзіў, тыпу, там была свая сістэма, якая была цалкам закрытая. Ну, яго ж зараз можна запусціць на гэтым. Зараз ужо так. Просто, ну, тыпу, гэта, ну, Ён у гэта Steam прадаецца, не фактычная эмуляцыя, але там, тыпу, там трэба папердоліцца з кастылямі. Тут таксама трэба будзе папердоліцца, але там трэба было набыць VR-гарнітуру. А вам абы папердоліцца. Абы папердоліцца. Пярдолькі. Так. Я просто про тое, что узровень уваходу у Half-Life Alyx і ўзровень уваходу ва умоўны Half-Life 3, вось у Half-Life 3 ён насамрэч будзе ніжэй. І як system seller, магчыма, ён не будзе такім моцным. Але калі яны яго адаптуюць так, каб ён там умоўна працаваў там у 120 FPS 4К, умоўна, я не кажу, что такое хутчэй за ўсё ён будзе адаптаваны под, калі ён існуе агулам, ён будзе адаптаваны под 60 FPS 4К, і гэта будзе, канешне, гэта будзе вау. Плюс я упэўнены, яны ж выпусцілі Steam контроллер новы, і мне здаецца, яно вельмі моцна будзе адаптавана под новы Steam контроллер. Вось у гэтай сувязкі Steam контроллер плюс Steam машина для новага Half-Life 3 — гэта будзе нешта ультыматыўнае. Ну, дададуць якую-нибудь механіку на гэты Полюбасу. Панелькі. Полюбасу. Короче, ну, як прэцэдэнт паглядзець на гэта цікава, асабліва у свеце таго, что Xbox працягвае сам сябе закапваць. Мы там далей будзем пра Спрэчна. І, ну, спрэчна, але глядзі, мы паразмаўляем пра гэта, калі будзем абмяркоўваць іх прэзентацыю, але як па мне, не ўсё так адназначна. Так. Вось, Да у там іх, дзядзьку, у іх стратэгіі мяняюцца кожную пятніцу, блядь. Так, мне вось людзі, у якіх рэальна 7 пятніц на тыдні, яны і падыход у іх вельмі дзіўны да гэтага. Яны сёння такія, заўтра такі. Steam заўжды былі вельмі паслядоўнымі. Тыпу, яны выпускалі Steam машыну яшчэ там у десятых, і, ну, то яна па-іншаму называлася, але па логіцы яны спрабавалі запусціць Steam машыну. У іх быў Steam контроллер, які праз там колькі, 11-12 год працяг атрымаў, і зараз усе яго хваляць, нават Крык Вількельму яго завезлі, самае галоўнае. Вось Valve Index таксама атрымаў працяг, тыпу, яны паглядзелі на окулусы, Oculus квесты, ну, гэта Meta Quest ён зараз І называется. каму твой Тое, што Valve Index зараз трэба? Не, я про тое, што яны паглядзелі на то, што існуюць і набіраюць папулярнасць вось Опыт на гэтыя VR? шлемы. Так, які вось ён цалкам абмежаваны ад кампа, і табе не трэба заўжды сядзець на гэтым дроце, і яны таксама робяць гэты Steam Frame. То бок яны глядзяць на тэхналогіі і адаптуюць іх пад сябе. То бок у іх ёсць нейкая стратэгія, і здаецца, гэтая Яны яе стратэгія прытрымліваюцца. Так, яны просто, хутчэй за ўсё, просто хочуць паслядоўна адкусваць па маленечкаму кавалачку рынка, забірае яго сабе, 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 і там умоўна праз 15 год яны хочуць атрымаць, ну, нармальную частку рынка. Магчыма, там не 50%, але тое, што будзе ім прыносіць стабільны прыбытак. Таму вось як можа, калі як план глядзець на гэта, як на доўгі план, гэта ўсё цалкам добра, але ім вельмі моцна, канешне, пап'е кроў кошты на аператыўку, на SSD-шнікі і на відэапамяць. А ну там зараз у Габена сын пару гонак выйграе, яны там все туды-сюды і будуць табе Габену гэта не трэба, у І будуць табе з тым настолькі машыну шмат выпускаць за грошай, 600 еўра. што ён яшчэ сам гэта, яму трэк пабудуе для таго, каб ён ездзіў у сябе на дачы. Таму Не на дачы, а у сябе на яхце. Да, так. Просто на яхце. Яхту з трэкам пабудуе. Ды. Таму вось Ліман так. 24 на яхце Габена, бля. Я веру у тое, што ў Steam Deck'ам, ну, агулам у Steam можа атрымацца і далей, і з новым Steam Deck'ам умоўна, і з новым. Я вось, дарэчы, больш за ўсё, честно кажучы, я чакаў бы не Steam машыну, я чакаў бы не там Steam контроллер, я бы чакаў умоўны партатыўны, больш партатыўны там Steam Deck Lite, я бы гэта так назваў. Таму што вось гэтая бандура аграменная, яна тыпу не вельмі пра партатыў. Калі вы, ну, Так. У плане партатыўнасці Switch пакуль першы Switch, выключна першы Switch, пакуль Switch што Lite. Ну, Switch Lite гэта уже Калі казаць пра сапраўдную вельмі. партатыўнасць, Ну, Switch Lite дзядзька, гэта бля. ультыматыўная прылада. Ну так, але ну, Ну, ён не вельмі добра. А вось уяві сабе, у цябе ёсць Steam Deck. Вось зараз да халеры же ёсць кітайскіх вось гэтых кансоляў усіх, на якіх можна ў тым разе запусціць там форк SteamOS, і ён по-іншаму крыху называецца, але там літаральна гэта вось вельмі падобна. Уяві сабе нешта меней за Steam Deck, няхай Steam Deck Lite будзе памерам са звычайнай першай Switch, то бок таксама не вельмі партатыўная прылада, але пры гэтым добра, ён будзе па моцнасці умоўна такі же самы, як першая рэвізія Steam Deck, якая была не аледаўская. Няхай у яе будзе экран не аледаўскі, няхай у яе там не ведаю, няхай нейкія функцыі падключаюць, Няхай там, не ведаю, называется датчик Switch Lite. святла прыбяруць і гэтак далей. Але калі ён будзе а крыху больш танным, б больш партатыўным, мне здаецца, что людзей вось яны просто знізяць вось гэты парог уваходу у SteamOS, і туды нашмат больш людзей папрэ. Я няма ніякіх спрэчак, калі Steam Deck зробіць меншым, ну так і адбудзецца. Я ведаю, хто сабе Steam Deck можа набыць. Гомзік. Гомзіка есть Steam Deck. Ой, Steam Deck, тьфу, Steam Machine, я уже все уже Гомзик. Так. Гомзік усё можа нам Заблыталі мяне зусім. Любая электроніка, якая выходзіць, яна Калі у трэба, руках адзін звонок Гомзіка. майга строка ў яго. Добра, што Мне бліжэй. А, Моя хутчэй будзе. Давайте гэта фінальную адзнаку: падыміце руку, хто верыць у Steam Machine збольшага. Я думаю, что все ж Ну ладно, я збольшага таксама веру. Мы Окей, панылі, паспрачаліся, такі, да, Ну. нормально, всё Нормально, будзе добра. можна браць. Так. Я кажу, мяне больш за ўсё толькі не будзе задавальняць кошт. Я вось Ну, упэўнены, што я б Дядька, магчыма ну, пакуль зараз яшчэ бы нават невядома, колькі ён будзе. Гэта па-першае. Да, танна не будзе, слухай, у любым выпадку. Вот калі штосьці таннела, скажы мне, апошнім часам, толькі, блин, чалавечая ніколі. праца таннее. Бля, а калі вось табе даюць Steam Machine умоўна за 1400, але да гэтага яшчэ і прыкладаюць кантролер сцімускі? Ну, зашибись. Мінусы будуць? Памятаеце, як запускалі Xbox One і да яго просто скотчам гэты Kinect прыматывалі для коробкі? Вось тут тое ж самае будзе. Та на складзе завалялася, трэба Frame, кудысьці типу, дзяваць. 2К, але ёсць или 3К, я не памятаю, колькі просто Steam Frame, і у тебя он просто скотчам прыматаны да скрынкі. І, конечно же, шмат TV. Таму. Ой, гікі вы Що, мае, наступнае? гікі. Так. Гікі мае, гікі. Nintendo обновляе Switch 2 пад патрабаванні Еўразвяза. А чаму? Хтосьці мне можа патлумачыць, што было не так? Не так? Еўразвяз не ўлаштоўвае тое, што у свіча другога нез'ёмная батарэя, то бок яе цяжка памяняць. Прабачце, а што рабіць за мільёнамі іншых дэвайсаў, дзе нездымная батарэя? Не, дядька, тут праблема ў тым, што сама цяжкасць Што цяжкасць? Так Подказвайце, бля! Так, цяжка Цяжка заўсёды, калі змяніць. ты сам Табе не можаш кажуць аб гэта тым, каб у тебе сзади была крышачка, дзе ты здымаеш і батарэйкі высоўваеш. Ну, было б файна. Просто ну то так, але не, яны хочуць, каб гэта было вельмі проста зрабіць, тыпу, ведаеш, там адзін гэты адключыў, і ўсё. Гэта, калі і ў шчыра, цябе батарэя нейкія знята. паўмеры ўсё адно. Я за тое, каб ведаеце, калі толькі з'яўляліся гэтыя мабілы Еўразвязы? Ну, прыблізна гэта супала. Карацей, як толькі мабілы пачалі з'яўляцца, можна было просто такое взять заднюю крышачку, так раз, і вынуць батарэйку. Вось я за тое, каб у нас і цяпер так было. Вось раз, і ўсё, ты памяняў, бо па сутнасці гэта расходнік. А то, што табе там Ну кажуць: «Змяніце сваю канструкцыю, каб ім батарэйку можна было прасцей вынуць», але ты яе ўсё адно дома сам не вымеш, табе трэба будзе ісці ў нейкі сэрвісны цэнтр і плаціць ім грошы. Дык якая розніца? Бля, вось табе прыклад таго, як батарэя, яна просто ўздулася ў мяне. Вось. Ой, Зараз бля. покажу. І яна, карацей, у мяне просто ўздулася. Ну і? І я нічога з ёй зрабіць не магу, і мне страшна, але ён у мяне ляжыць прям каля ложку. Бля, дядька, не, ты рызыкуеш вельмі моцна. Што гэта за телефон агулам, адкуль ён у Asus. цябе? А, гэта твой стары, гэта выкінь яго нахер, колькі год прайшло. Мне шкада. Дядька, вынь Вар'ят. батарею, выцеры яе хотя бы, блин, выкінь яе куды-небудзь на сметнік. Это небяспечна. Ну, не на сметнік, у спецыйнае месца, куды батарэйкі выкідваюць. Яна можа На загарэцца ў сметнік любы трэба. момант. Я не жартую. Дядька, ён ляжыць уже больш за 2 гады. А вот на Гэта не трэці год, азначае, блядь, што не ён- будзе ляжаць. Так. У мяне просто была Я зараз я выцягну, пачакай. Вадзім, жыві! Не трэба гэта рабіць Толькі пад не запіс. дадумайся яе пракалоць ці нешта накшталт, бля. Жах. Бляха. Ну, а Короче, ты пакажы хоць камеру, як гэта будзе выглядаць. Не чапай яе, дядька, ты шо, нахер трэба? Яна, Какім вось, тэлефонам бачыш, це? Крышачку такая. Ну, у мяне такая ж з пікселем была фігня, прычым я хадзіў, я спачатку не зразумеў, што у меня гакнуўся акумулятор, у меня пачаў смярдзець телефон чымсьці вельмі незразумелым такой. Я думаю, что гэта такое, дзе гэта, я Маленькімі неяк не мог гаўняшкамі. зразумець. Ну, нейкімі гаўняшкамі незразумелымі. І потым я хадзіў так тыдні два, потым жонка бярэ мою мабілу ў руку, такая: «Ой, а что это такое? А ты бачыш, что у тебе крышка задняя это успухла?» А у меня не то, что крышка задняя, у меня яшчэ пачаў экран выгінацца. Ось. Мне давялося Ого. мяняць і акумулятар, і экран, хаця я падазраю, што просто крыварукі майстар мне сапсаваў экран, калі ён мяняў батарэю. Я вельмі думаю, што гэта так. Так што шосты піксель у меня зараз просто ляжыць як запасная штука. Наконт таго, што будзе з гэтым законам і як прылады будуць змяняцца і што рабіць з іншымі прыладамі. Гэта вельмі падобна, што у Еўразвязе прынялі закон, дзякуючы якому зараз, ну, ва ўсіх прыладах Type-C. І тое ж самае, яны просто паступова за некалькі год прымусяць просто перарабіць тэхпрацэс, каб акумулятары былі больш з'ёмны. Там же гісторыя не пра тое, што акумулятар не павінен быць прыпаяны, па-першае, па-другое, Ось у ну, мяне гэты, здаецца, прыпаяны. Па-другое, ён, ну, тыпу, сам акумулятар не бывае прыпаяны, але бывае такая херня, што прыпаяны шлейф. Ну. І, тыпу, каб зняць акумулятар, трэба спачатку адпаяць шлейф. Зараз ён павінен быць З'ёмны. ён просто адсцёгвацца павінен, так. Ну, вось гэты, Па-другое, вось гэты ўвогуле не адсцёгваецца. Доступ да задняй крышкі таксама павінен быць больш лёгкі. Она можа быць прыклеена ці она можа трымацца на болтах, але калі ты іх выкручваеш, то яна павінна лёгка здымацца. То бок табе не павінны нейкія спецыйныя тэхнічныя прылады. Цябе, ты там умоўна замовіў некалькі вось гэтых розных маленькіх штук, каб зняць там умоўна на Аліэкспрэсе, табе гэтага павінна хапіць. То бок яно ўсё яшчэ павінна быць, яно ўсё яшчэ будзе гемаройным, але не настолькі гемаройным, як яно ідзе да таго, каб вось як гэта адбываецца час ад часу. Плюс большасць тэхнічных дэвайсах зараз робіцца так, што табе да акумулятара трэба там умоўна, вот у айфоне, каб зараз дабрацца, дзе тут экран, да акумулятара, табе трэба вось спачатку зняць экран, потым зняць усе платы, а толькі потым дабрацца да гэтага акумулятара. А пасля гэтага ты гэты бутерброд збіраеш просто у адваротным парадку. Вось таму яно Я гэта не насамрэч неблага. А ўлічваючы тое, што там, калі паглядзець на гэты свет, то там умоўна Кітай — гэта аграменны канвейер, які ўсё збірае, Амерыка — гэта умоўна аграменны банк, які кантралюе грашовую эмітэнцыю, то Еўразвяз заўжды быў тым месцам, які выпускае правіла для ўсіх, і па гэтым правілам працуе уся эканоміка амаль усяго свету. Нават калі там глядзець на Кітай, яны ўсё роўна арыентуюцца на правілы Еўрапейскага звяза для доступа на рынок, тому что еўрапейскі рынок — гэта другі па буйнасці грашовы рынок, які зараз існуе. Вось. Ну і плюс яны заўжды былі вельмі моцнымі кантролерамі і ўсё кантралявалі. Таму я на гэта гляджу больш-менш пазітыўна. Гэта не тое, што гісторыя пра тое, што нам усім як карыстачам будзе жыць лепей, але гэта гісторыя пра тое, што з'явіцца нейкі адзіны стандарт. Праз якія прылады будзе зразумела, больш зразумела, пра як з імі працаваць. Так же сама, як забаранілі прапіетарныя раз'ёмы на тэлефонах, і цяпер Эплу нельга умоўна выпускаць кабелі Lightning толькі пад свае тэлефоны і ладавацца сваімі дротамі. Вось таму стандартызацыя ў гэтым плане, яна, гэта больш-менш хорошо для электронікі, гэта заўжды хорошо. Ну, і зараз ремонт не будзе каштаваць як крыло самолёт. Будзе. Будзе, гэта мала як, Ну, гэта будзе паўплывае на прасцей. ремонт. Гэта просто гісторыя про тое, что гэта крыху больш парадку з'явіцца ў гэтым ва ўсім, і у цябе хаця б з'явіцца болей шанса самаму адрамантаваць там умоўны Nintendo Switch, замяніць акумулятор. Гэта ж тычыцца не толькі тэлефонаў. Вось, напрыклад, у цябе здох акум у тваім гэтым кантроллера у кансолі, таксама зняць. Я разумею, что нам, як карыстачам Xbox, агулам паебаць: ты здымаеш крышку, выкидываешь батарэйкі, ставишь новые, і всё, і табе. Мне толькі элит контроллер, так что я так не змагу. Ну, у мяне зламаўся электроконтроллер, аджыў пацан сваё. У сэнсе? У мяне зламалася кнопка А, яна удавілася, і ўсё, з ёй нічога не зрабіць. Там трэба цалкам увесь блок кнопак змяніць. Не, А у мне мяне западло. блага з кнопкамі ўсё добра. У мяне не працуе толькі, ну, час ад часу збаіць бампер правы. Вось, але я яго пераназначыў просто на лепесток, і ўсё. Правы Не, бампер на лепесток. Так. А, Ну, там так няма зразумеў. розніцы. Так, я зразумеў. Вось. Ён ляжаў мне 2 гады, навошта вы гэта зрабілі? Мы? Мы нічога не зрабілі, гэта ты яго дастаў. Вы прымусілі мяне гэта зрабіць. Мы прымусілі. Ну, падзякуеш. У нас все под запись, так что, ну, давайте не гэта. На Зараз еще и заднюю крышку разберу. Давайте наступную. Наступная навіна у нас пра наш любімы штучны інтэлект. Антропік заклікае запаволіць Ой. развіццё штучнага інтэлекту. А што ж такое-то адбылося, што трэба заклікаць запавольваць развіццё штучнага інтэлекту? А што гэта такое? А чаму гэта такое, а? Чаму это у нас нешта Паўстанне нейкія машин можа пачацца. Ну, Сара Конор можа, ўсё ж такі мела рацыю? Даволі прышпільна тое, што сёння раніцай з'явілася навіна пра тое, што ўрад ЗША патрабаваў ад Антропіка адключыць мадэль Fable, якую яны прэзентавалі там 4 дні таму. Гэта тая самая мадэль, якая нібыта дапамагала узламываць, знаходзіць уразлівасці ў банкаўскіх сістэмах, якая знайшла бэкдор у FFmpeg, якому было там 20 год, і гэтак далей. Гэтак у FreeBSD она нейкія ўразлівасці знайшла, якім там по 25 плюс год. У мяне ёсць жарт. Урад ЗША заблакаваў, ну, тыпу, папрасіў, каб Fable 5, але яны тупыя, толькі чацвёрты будзе выходзіць, які пяты? Так. Недавно была навіна, показалі некалькі там хвілін геймплею. Не, геймплей не показывали. Fable показывали. Агулам кажучы пра летняя гэтая прэзентацыя, там амаль геймплею не показалі нідзе, акрамя там Марвела, ну, Вульфрайна і Rayman Legends Retold. Всё, мне здаецца, болей нідзе геймплею асабліва. Крыху было ў Control Resonant яшчэ геймплею, зусім крышку, там 10 секунд. God of War 15. 20 хвілін показали, алло. Что? God of War новы показали 20 А, хвілін. боже, ну, мы пра гэта паразмаўляем. Я даслаў спасылку з геймплеем Фейбла. Всё, потым паглядзі. Давайте да Антропіку, Давай. а то мы пераключыліся. Гэта ж усё адбываецца на мяжы таго. Па-першае, давайте гэта, чамусьці Антропік заклікае запаволіць развіццё штучнага інтэлекта, але пры гэтым яны выпускаюцца адны з самых рэвалюцыйных мадэляў штучнага інтэлекту. Вось. Гэта ж навіна не сведчыць пра тое, што заўтра з'явіцца некантраляваны штучны інтэлект, але там умоўна, Паслязаўтра. праз год, два ці тры з'явіцца штучна-інтэлектуальная мадэль, якая зможа сама сабе мадэрнізаваць і сама сабе абвучаць, і будзе незразумела, як яе кантраляваць, і хуяк, мы ўжо ў тэрмінатары. Я ж кажу, Сара Конор мела рацыю. Всё. Мера. Агулам, калі паглядзець, Прадбачыла. тэрмінатар ва ўмногім меў рацыю. Тыпу, больш за ўсё мяне здзіўляе, як яны Голыя прадказалі мужыкі. дроны. Мне здаецца, што першы транспарт воздушны, які з'явіцца, вось ведаеце, як тыпу летаючыя машыны, гэта будуць тыпу аграменныя дроны. Так ужо ёсць, штосьці падобнае робяць, матацыклы паветраныя, люлька Ну, такая, яны як пакуль Ну так, прататыпы, вядома, яны там працуюць па 20 хвілін, але ўсё адно. Але працуюць. Але працуюць. Яны працуюць, а мы не. Я дакладна. Сёння субота. Карацей, Што? так. Я уже месяца паўтары не працую, калі не боль. А мы яшчэ не распавялі пра тое, што Дональд Трамп патрабуе ад кампаній штучнага інтэлекту, каб яны стварылі нешта накшталт абавязковых узносаў ва ўрад ЗША, якія будуць распределяцца паміж грамадзянамі ЗША, каб Коні. стварыць вось гэты безумоўны доход. Але праблема ў тым, што Дональд Трамп забыў Пиздабол. паглядзець аб тым, што штучна-інтэлектуальныя кампаніі штучным інтэлектам зараз не зарабляюць, пу-пу-пу. Вось так-то OpenAI не генеруе прыбытку, X не генеруе прыбытку, Антропік на дадзены момант таксама не генеруе, дакладна не генеруе столькі прыбытку з гэтых усіх карпаратыўных кліентаў, каб яшчэ адсцёгваць і ва ўрад ЗША, каб быў абавязковы грашовы прыбытак для кожнага грамадзяніна ЗША. Плюс можам усе разам пайсці пагугліць і даведацца, што вось гэтая тэорыя з абавязковымі грашамі, якую цябе выпісваюць кожны месяц, яна не вельмі добра ўплывае на эканоміку, вельмі моцна разганяе інфляцыю і стварае просто вакуум грошай. Бурбалка, якая лопне. Так. Да. Ну, гэта ўсё гісторыя пра тое, што Усё чакаеце, пакуль лопне, а яна ўсё не лопае, не лопае. Не-не-не. Камусьці просто трэба нагадваць сваім грамадзянам, што глядзіце, мы можам зрабіць нешта, а не толькі пачаць вайну з Іранам. Глядзіце, вось і хутка ўсё. выбары. Папулізм, вядома. Ну, агулам Гэта мы яго ж другі праходзілі. Ён зараз другі тэрмін сядзіць, і па канстытуцыі ЗША ён не можа ісці на трэці ніяк. Не Так там сядзіць. Ён што, не ведае, што рабіць? Можа, праз гэта праходзілі. Трэба проста памяняць канстытуцыю. Всё, можна сядзець і трэці, чацвёрты, але адзін хер, годзікі сваё бяруць, таму там ужо Ну, там Бля, ужо ну ўсё давай не ясна. забывацца аб тым, што Што? у США гэта крыху не так працуе, там шмат у каго зброі ёсць дома. Шчаслівыя людзі, ладно. Скажы Агулам гэта мне дзецям у вось школе, да? Гэтая мысль для мяне сканчаецца тым, што Трамп вельмі моцна абвіняў Байдена ў тым, што ён стары, вельмі не хуткі маразматык, але ўсе даведаліся, што мець маразматыка, які вельмі актыўны, таксама не вельмі добра. Можа, нават і горш. Аксіома Эскабара у дзеянні. Що Ну, тое так. лухта, що Що тое. тое, що тое. Ідём далей? Абое. Так, давайте самое галоўнае. Е, гульні! Гульні! Хто таксама думае, што нам не хапае Е3, падыміце руку вверх. Каго? Гейтрыпа? Каго? Е3. Навошта нам тры, дакладна чатыры розныя прэзентацыі, калі раней была адна і раней усе было больш зразумела? Яны і зараз уваходзяць у Лёша. адзін час. Каб падзяліць грошыкі. Ну ё-маё, ну. Паміж кім і кім? В смысле паміж кім? Паміж рознымі камандамі. Паміж Так а навошта? Неважна, паміж кім і кім, але Xbox ўсё роўна грошай не дастанецца. Давайте глядзець на гэта так. Праблема ж у тым, што Е3, тыпу, ты просто заносіш грошы, паказваеш сваю гульню. Ну, А калі ты робіш сваю цалкам прэзентацыю, імпрэзу, то гэта трэба цалкам, тыпу, і ўсё рабіць. Каму гэта вы? А лягчэй просто занесці грошы ўжо на гатовую пляцоўку, і дзе табе, ну, табе ўсё, тыпу, Напэўна, не ўсё кажуць, так проста, пакажуць. як мы думаем. Карацей, з усей Блядь, гэтай масоны. Sony State of Play, галоўныя анонсы. У нас там быў прэзентаваны Я абраў, дарэчы, вось каб адразу не было тое, што чаму вы не распавялі пра гэта, чаму вы не распавялі пра гэта, я абраў тыя анонсы, якія былі больш-менш цікавыя. Бо збольшага там, ну, тыпу, Вось, а калі вам цікава больш падрабязна паслухаць пра тое, што паказалі на ўсіх імпрэзах гульнявых, якія адбыліся. Глядзіце на мінулым тыдні, то можете пайсці на канал Відзіка, і там Віталій распавёў пра кожную гульню асабіста, і цікава. По-моему, і ён нават добра. выклаў усе трэйлеры, якія просто былі, зрабіў з іх 45 хвілін відэа. Так. З усяго сонеўскага, што мне вельмі падабаецца, і тое, што сонеўская яшчэ выйдзе ў стыме, я чакаю гэтага, як яго? Нічога. Блин, дзе гэта? Ці, стой, гэта, бля, гэта Summer Game Fest. Всё, прабач, я сонеўскага нічога не чакаю, мне нічога не падабаецца. God of War, Лафрея вось нашумела вельмі, вельмі багата, хтось хацеў ушчыміцца, вельмі ушчыміўся, а я гэта, што гэта такое? Ой, блядь. God of War пра жанчыну, ніколі такога не О было. My God. Oh my God. Ну, менавіта так яно і было. Які жах. Я, Жыцца честно гуляць за кажучы, жанчыну. Насраць, хто галоўны герой. Для мяне вось больш дзіўна, что, ну, короче, для мяне God of War нашмат больш быў цікавым, калі ён быў слэшер. Так, Можете ў мяне каменямі кідацца, але, тыпу, вось калі б яны зрабілі слэшер, то пра То бок яе, любы God тыпу, of War до 18 году. Ну так. Вось. Для мяне просто я калі гляджу, вось я паглядзеў трэйлер і God of War, і Вульфрайна, Вульферіна, я не ведаю, як гэта правильно. Вульферина. Короче, Росомаха. Росомахи. Я для сябе злавіў вось такую штуку. Мне гэта чамусьці Sony ператварылася для мяне ў якісьці стрымінгавы сервіс. То бок яны выпускаюць вось аднатыповыя гульні, якія заходзяць на масавую аўдыторыю, які мала адрозніваюцца адна ад адной. Вось. І у іх аднакнопачная баёўка, у іх трэба глядзець кат-сцэнкі, вось табе крышачку экшана, вось тут можна патыкаць на Бля, ну кнопачкі. гэта як літаральна, як, ведаеш, уключыць якіх-небудзь сяброў на фон. Тыпу, хутчэй за ўсё, гэта як, ведаеш, гэтую тэму аб тым, што Netflix зараз робяць серыялы, якія можна глядзець под TikTok. Так. Вось і Sony, мне падаецца, ідуць просто по таму шляху, что, тыпу, мы робім просто такія cozy game, дзе ты бяжыш, табе нешта паказваюць, і ўсё побач выбухае, ўсё такое яскравае, цікавае, але як гульня, ну, гэта гульня. Так, гэта застаецца гульнёй, але нейкага такога, як это правильно сказаць, тыпу, гэта не будзе, калі параўноўваць з тымі ж фільмамі, гэта не будзе як «Клан Сапрана», ведаеш, на некалькі пакаленняў наперад, каб гэты фільм Ну, серыял гэта застаўся, каб прыблізна гэта тое, было што я цікава. меў на увазе. Так, гэта вось як ты же «Дзіўныя справы», якія ты адзін раз паглядзеў і забыў. Вось. Вось да таго і ідзе Sony. Давайте не будем про серыялы, меня Агулам срака гэта гарыць. думка будзе пра вось усе прэзентацыі збольшага я Ну, я б не вось так сказаў, скажу. што гэта слухай, не, ёсць добрыя, тыпу, анонсы, але Просто паказаць для трох гулень геймплей, а для астатніх паказаць вось просто сінематыкі максімум з 5 секундамі геймплею, гэта ну, такое сабе. Там, тыпу, Tomb Raider, адсутнічае геймплей, Control Resonant, там, тыпу, я не ведаю, ну, 15 секунд показалі геймплея з 2 хвілін ролика. Я не вельмі добра разумею, што мне прадаюць у гэты момант. Я больш збольшага зразумеў God of War. Там нормально показалі геймплею, я паглядзеў на God of War варыянта пасля 18 -го года. Нічога я з гэтым, тыпу, такога не ўбачыў, але, ну, Ты што, нават не ведае, ўшчыміўся, што гэта жанчына, ці што гэта непрыгожая жанчына, ці што гэта, наконт чаго там яшчэ ўшчымляліся, блядь? Усяго. Шмат за чаго, ну, Я ўшчыміўся праз тое, што яны ўсё яшчэ выкарыстоўваюць гэтую тэму, што яна працісківаецца праз гэтае, праз шчыліны нейкія раней. Ну, короче, тыпу, у вас SSD стаіць у гэтым, у кампе, хацеў сказаць, у плойке. Ужо не трэба ствараць доўгія карыдоры, каб падгружаць іншую лакацыю. У вас гульні ёсць пра гэта, а вы ўсё яшчэ выкарыстоўваеце гэтую тэхналогію. Не ведаю, усё яшчэ думка тая ж: мне не вельмі цікавы эксклюзівы Sony, і я не магу зразумець вось. Хутка скончыцца гэтае пакаленне кансоляў, там засталося умоўна 2 гады, і стане пытанне, якую актуальную кансоль можна будзе набываць далей. І у мяне гэтае пытанне не особо вырашальна, таму что я разумею, Steam што Машин. Машина. Ёсць мультиплатформа, якая выходзіць на гэтым, на Sony, гэта зразумела, окей, цалкам да гэтага няма пытанняў. Ёсць пэўная колькасць эксклюзіваў, якія збольшага, ну, там на 90% у мяне не патрапляюць. Ёсць нейкія там умоўна, можа, які-небудзь соулзлайк, але я ўжо вельмі шмат год не гуляю соулзлайкі. Ой, А. зараз будзе выходзіць Phantom Blade Zero таксама на... Вось я калі убачыў трейлер Phantom Blade Zero, я такі: «Бля, навошта я плойку прадаў?» Я не Вось, ведаю. а потым Нагуляўся ў Helldivers і прадаў плойку. Так, цяпер можна ў Helldivers гуляць на гэтым, на Xbox. Так. Карач, вось моя агулам, я не ведаю, 4 з 10 прэзентацыі Sony. Нічога мне не прыдалося, і ўсё яшчэ я з жахам думаю про тое, што трэба будзе абіраць некую іншую кансоль, хутчэй за ўсё А гэта будзе перезапуск PlayStation 6. першай Лары Крофт? Не, ніякіх эмоцый да Лары Крофт у мяне няма. Вось зусім. Я Ну вось у мяне не сябра з'яўляўся. зараз чакае гэты Кантрол новы, бо я таксама, я паглядзеў яго, ну, выглядае неблага. Я прайшоў першы Кантрол і таксама, ну, тыпу, гэта было прышпільна ў плане геймплею, мне спадабалася. Ну вось другі Кантрол будзе, тыпу, Меня ўжо не карыдорным, а Вось мяне гэта і засмучае, честно Чаму? кажучы. Таму што у першым Кантроле былі пабудаваныя з нармальна з кропкі зору левел дызайна вось гэтыя карыдорныя лакацыі, дзе было прышпільна месіцца, таму што ў Кантроле сюжэт знаходзіцца на 10-м месцы. Ён, честно кажучы, вот нават ну, асабіста для мяне Мне ён падаецца, не там быў галоўна гэта сюжэт, як і ў любой гульні Рэмэдзі. Ну, я бы так не сказаў. Тыпу, гэта упершыню, я не ведаю за колькі год, гульня Рэмэдзі, у якую цікава гуляць, а не глядзець яе. Тыпу, вось Алан Вейк, баёўку Алане Вейкі, гэта і просто сраная боль заўжды была. Калі глядзець на геймплей гэты Breaking, божа, пра час гульня. Quantum Break. Quantum Break, у яго таксама, тыпу, баёўка там просто гэта застрэліцца было, наколькі нецікава і наколькі яе хацелася праскіпаць. А Max у Payne. Кантрол сапраўды цікава гуляць. Таму, ну, асабіста я пра сябе кажу, можа, нехта скажа, што яму было максімальна нецікавы, пры гэтым цікавы сюжэт, але мне ўся гэтая тэма, ну, сюжэт быў нармальны, я не кажу, што сюжэт у Кантроле нейкі Так, добра, не ты. пачакай, а чаму табе не даспадобы тое, што там адкрыты свет будзе? Я баюся, што гэта, чисто кажучы, ператварыцца ў там ва умоўны Assassin's Creed з баёўкай Кантролы. Я баюся, што гэтая штука, я не памятаю гульню ў Рэмэдзі з адкрытым сусветам, мяне гэта пужае. Я ніколі не Такіх і было. няма. Ну так вось я пра гэта і кажу. Я не ведаю, як яны гэта будуць рабіць і ці будзе ён цікавы, ці будзе гэта умоўна гісторыя, як робяць адкрыты свет там умоўная Rockstar. Ларі. Калі у цябе цікавы гэта дзе или ці у цябе там, я ўжо ўсіх гэтым запорхаў, але добра, Зельда, але, ну, шмат гульняў ёсць з цікавым адкрытым сусветам, ёсць ты, тыпу, ёсць прышпільныя песочніцы, але ёсць вельмі шмат. Я баюся, что просто з'явіцца вось гэта абавязковы: вось тут мы табе крыху насыпалі лора з сюжэтам, а вось тут ты ідзі грындзіць, таму что нам трэба расцягнуць до 200 гадзін гульню, каб апраўдаць Бля, ты нейкія думаеш, яны пойдуць по шляху Ubisoft з Far Cry і з вышкамі? Не думаю, что там будуць вось літаральна вышкі, але я баюся, что яны пойдуць, ну, вось у той бок, так. Я баюся, что просто гэтая гісторыя про тое, что мы вам завезлі РПГ элементаў, каб апраўдаць тое, што ўсім падабаюцца РПГ, таму нам трэба зрабіць 200 гадзін геймплея. Вось я баюся толькі гэтага. Ну, паглядзім, кароч, я не ведаю, паглядзім. Вось, магчыма, Кантрол Рэзанант — гэта адзіная гульня, на якую я паклаў бы сваё вока, але я, честно кажучы, не памятаю, ці выходзіць яна на Xbox. А ведаеце, што я пакладу на Кантрол Рэзанант? Бой. Я чакаю гэтага Blue. Я так чакаю, што я ж нават забыўся, як яно, бляха, называется. Blood of Blood Dawn of Walker. Dawnwalker. Яно мне я обожаю вампіраў. Думаеце, чаму я это, ну, вампірскую тэматыку обожаю? Правасіце. Чаму мы «Што мы робім у цемры» агучваем? Дарэчы, калі што, агучаны фільм і зараз серыял, уже трэці сезон скончваем. Блин, я кайфую. Я вельмі чакаю, што каб гэта было гулябельна, бо, блин, куплю, карацей, на выхадзе. Бля, ну, насамрэч У верасні, я у вось не верасні памятаю, выходзіць. М? ці паказвалі геймплей які-небудзь яго? А там штось крышачку было, ёсць, вісіць он у стыме нават ёсць з прэзентацыяй, яны засунулі туды відэакліп. Ну, трэба глядзець на гульню, што нам пакажуць, что нам там пакажуць новага такога У класнага. мяне Трэба апошнім глядзець часам цалкам. У мяне апошнім часам набываць гульні без таго, што, ну, тыпу, я не магу паглядзець, што там будзе адбывацца, тыпу, сам геймплей ці нейкія, я не ведаю, нават адзнакі ўжо, ведаеш, не крытыкаў, бо даверы да крытыкаў, блядь, ніякай няма. Дядька, слухай, выходзіць яно ў рэліз, это будзе 3 верасня, чакаеш пару гадзін, заходзіш на YouTube, там ужо цябе будзе на ўсіх мовах агляд прафесійны. Прахаджэнне цалкам. Так, ведаю, стрымы, можна будзе зайсці на стрымы, з гэтым ніякіх праблем няма. Так, гэта як было з гэтым Crimson Desert. Ну. Гульня Black Desert, якая толькі выйшла, і там праз 2 дні ўжо, тыпу, Crimson Desert — провал года. Ну. Там у гульню трэба нагуляць гадзін 50, каб яна такі пачала раскрывацца. Ну, А яны глядзі, праз 2 дні уже такія, «У, 2 сутак — это якраз 48 гадзін і 2 гадзіны на Не монтаж. хапае. Все, не хапае. Не хапае. Ну так. Дарэчы, Кантрол выходзіць на Xbox таксама. Кайф, кайф. Ну, короче, паглядзім. Я не ўпэўнены, што я яго буду набываць, але Я вам так скажу, мы А дарослыя гэта да людзі. чаго? Мы дарослыя людзі, дагэтуль гуляемся ў гулькі, не каб пайсці на завод. Я Да, Вадзім. Так. Да мяне ніякіх прэтэнзій няма. Малайчына. Карацей, аб чым гэта мы? Гэта аб тым, што таксама быў Summer Game Fest, на якім адразу усе думалі, што ж Капком зробіць, які рэмейк яна будзе рабіць. І у выніку Капком анансавала рэмейк Resident Evil Code Veronica. Вось, чакаецца недзе ў 27 годзе. Вось, ну, Лёша толькі ў адзін рэзік гуляў, так? Не, гуляў Код Вероніку. О. На плойке першый. Ну вось, будешь зноў гуляць? Не, не буду. Ну добра. Я не ведаю, тыпу, рэзікі цалкам не мае гульні. Ну, просто вось О, не плохо. падабаецца. Ну, такое Плохо. час ад часу адбываецца. Толькі сапраўдныя мужыкі гуляюць у рэзік. Ніколі не гуляў у рэзік, бо ўвогуле не мой сеттынг, не падабаецца. Мне здаецца, вось Код Вероніка — гэта будзе просто збор усяго таго, што рэзікі рабілі за апошнія гады і ў рэмастарах, і ў паўнавартасных рэзіках, то бок гэта будзе просто канцэнтрат Resident Evil, які толькі магчыма вось знайсці за апошнія Ну, гады. так. Ну, слухай, ну мне Яны ж не кепскія выхадзілі, тыпу, тыя, каму падабаюцца, яны казалі, што вось апошні рэзік класны, яны казалі, і Так. Я вось чэсна спрабаваў увайсці у гэтае ўсё, але, па-першае, я не люблю хорары, па-другое, мне не вельмі моцна падабаецца Мне страшно. зомбі. Таму Мне не даспадобы гуляць у рэзік, мне больш падабалася глядзець сюжэтныя відэа па рэзіку. Вось, бо гэта цікава насамрэч. Дальше, акрамя рэзіку, яшчэ паказалі гэты рэмастер Асасіну Black Flag, якую лічаць лепшай гульнёю серыі, ну, адной з Хер Ну, ведае, я да фіг не разумею, навошта ёй рэмастер. Вось, ну, закідайце Сэнсе, мяне каб грошы зарабіць. Ну, Ну, гэта так, зразумела, я маю Бля, на ты увазе, такі што цікавы дзядзька, бо ты не фанат. Калі б ты ведаў, што фанаты Асасіну вельмі даўно чакаюць рэмастер менавіта Black Флагу. Я про тое, что, чувак, яны ў ёй просто падцягнуць графло, і на гэтым усё. Так а большага і не трэба людзям. У яе не будзе так. Гэта і не, ну, тыпу, гэта А што не не так было з рэмейк, як яны графлом? гэта прадаюць. Ну так. Яны гэта прадаюць як тое, што яны зрабілі цалкам новую гульню на аснове Assassin's Creed Black Flag, але насамрэч гэта графічны патч для яе. А ўсім похуй, будзе Black Flag з добрай якая графікай. будзе прадавацца за 70 еўра. Ну, вось мяне вось гэта не задавальняе. Я граў Гэта вось арыгінальны Бля, мы Ubisoft. потом с тобой про Акарыну Тайм паразмаўляем. Я вось тут тое ж самае пра яе скажу. Але пра Акарыну of Time там будуць змены. Мы таксама пра гэта паразмаўляем. Таму што там ёсць некалькі прыкладаў, як яны гэта робяць. Добра, што яшчэ? The Wolf Among Us 2 Чакаю. і рэмайстер першага сезона. Так, ну гэта не чакаю. Не, гэта я рэмастер ўжо не буду гуляць. Я уже яго столькі разоў прайшоў, што яго на памяць Я ведаю. яго прайшоў два разы, але я таксама яго памятаю вельмі добра, Бля, не, таму я разы чатыры яго праходзіў, мне падаецца. А калі ён выходзіць? Дайце-ка я гляну. А, рэмастер у гэтым Не, годзе? рэмастер мне абсолютно не цікавы. А, Цікава тое, што гэта ж у 27 годзе выпускаюць. Цікава тое, што Coming гэта ж па факце не тая Telltale Games, якая распрацоўвала першы The Wolf Among Us, таму што тая Telltale Games, яна цалкам абанкроцілася, яе лагатып і інтэлектуальнае права набыла іншая студыя, якая ўзяла назву Telltale Games. Яны змянілі усю каманду распрацоўкі Telltale Games, то бок это The Wolf Among Us по факце ад другой студыі і ад другой кампаніі. Таму вось неяк так. Паглядзім. Вось і чакайце. Да. Даты рэліза няма, я толькі што паглядзеў. Ну, чакаем. Цудоўна. Яшчэ паказалі новы Stellar Blade, і мяне вельмі раз'ебаў той факт, тое, што яны Stellar Blade, гераіню галоўную, якая літаральна там выглядае як дзіцё, параўноўваюць з гераіняй God of War, і такія, тыпу: «Паглядзіце, можна же ствараць прыгожых персонажаў». Ой, боже. Блядь, ты збіраешься драчыць на дзіцё, а не на дарослую жанчыну, якая памерла. Туды падказ зайшоў. Чаму адразу драчыць? Що за думкі? Так а што яшчэ і, ну, тыпу, навошта гэта параўнанне, да чаго яно, я не разумею. Тыпу, вось ты не бачыў, можа, гэта? Не, я не бачу, честно кажучы. Вельмі шмат параўнанняў аб тым, што, тыпу, вось паглядзіце, якую гульню робяць Капком, тыпу, робяць гэтыя японцы. Капком гэта хто, блядь? А гэта Капком? Чаму гэта Капком, блядь? Хто гэта, адкуль яны, кто-нибудь памятае? Ага. Капком? Да не Капком, а разработчик шитап. А, Не южнакарэйскі, так. Паўднёва-карэйскі. Вось, тыпу, паглядзіце, вось паўднёва-карэйскі персанаж, і паказваюць гэтую галоўную гераіню за Stellar Блейду і паказваюць, тыпу, вось еўрапейскія стандарты прыгажосці, амерыканскія, і паказваюць галоўную гераіню God of War. Гэта, ну, тыпу, бля, ты все равно большую частку часу будешь бачыць спіну, якая тебе розніца? Я не ведаю. Я Тупы. нічога не магу пра гэта сказаць, конечно. Ну і яшчэ Я просто прытрымліваюся ўсё яшчэ той думкі, што галоўнае, каб было цікава гуляць. Тыпу, Так. Вельмі шмат гульняў з не самымі прыемнымі, не самымі сексуалізаванымі персонажамі, але ў якія вельмі цікава гуляць. Nine Ну, Souls, ведаю, там якая-нибудь Баянета. Байонет. Ну, добра. Вельмі люблю гуляць, мне там гадзін 200, я далей першага ўзроўню нікуды не прайшоў, але Не тое, каб яна вельмі моцна спадабалась. Я ведаю, што вакол яе там цэлы культ, але я Зразумела, вакол такой жанчыны цэлы культ. Вось, яшчэ анансавалі трэцюю частку рэмейку Final Fantasy. Таксама У, няма. Final Fantasy. Так, далей быў наш любимый Microsoft. Так, людзі 7 пятніц на тыдня і ўсё. Бля, вельмі, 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 вельмі спрэчна, бо Давай гэта, па-першае, яны вяртаюць эксклюзівы. Ага, гульняў. Нават настолькі, што у Gears of War з прэзентацыі не прыбралі значок PlayStation 5. Так. Не папярэдзілі. Хутчэй за ўсё, гэта Яны не паспелі. распрацоўвалася, і хутчэй за ўсё, яны просто яе зараз скасуюць. Як вам гіркі? Выглядае прышпільна насамрэч. Выглядае стандартныя гіркі, гэта шутер з укрыццямі, вось такімі, бля, огроменными брутальными мужиками, які такі: «У-у-у!» Дзіўна, што у свой момант Gears of War не выпускаў Epic Games. Вось таму паглядзім. Дарэчы, не паўнавартасны эксклюзіў для кансоляў, ён выходзе, як мне здаецца, для PC яшчэ. Для ПК таксама, так. PC Game Pass. Fable. Акрамя гэтага, гэты показалі ж яшчэ і ад inXile Entertainment сваю новую гульню стымпанкаўскую. Гэта будзе РПГ, яна мне вельмі нагадвае чамусьці BioShock. Вось. Да, она просто уся у такой же, як это называется, боже мой, архітэктура гэтая, боже, вылетела з головы. Ну ладно, добра, я забыл, як гэта Ну, вось называется. Гульня Clockwork, гэта стымпанк, і яна таксама будзе эксклюзівам, але мне нешта падаецца, што калі Microsoft робіць вось такія нечаканыя эксклюзіўнасці, напрыклад, як з тым же герзом, калі хто не ведае, на першай прэзентацыі, калі яго показвалі у мінулым годзе ці калі, ён таксама быў павінен выходзіць на плойке. Вось, і нават на гэтай прэзентацыі, калі яны показвалі ўжо назву самой гульні, там было напісана то, што яна выходзіць таксама і на PS5, але ўжо пасля прэзентацыі яны сказалі, што гэта будзе эксклюзіў Xbox. Вось, Clockwork, ён таксама будзе эксклюзіў Xbox, і вельмі дзіўна, что пакуль што, я не ведаю, можа, гэта станецца і далей, Fable. Fable. Чаму б не зрабіць Fable таксама эксклюзівам? Ну, таму што хутчэй па-першае, колькі год яго распрацоўвалі, ён, магчыма, столькі грошай сажраў, што яны, магчыма, хочуць дропнуць яго на ўсе пляцоўкі, каб прадаць болей асобнікаў. Не ви Вадим, ты мне будешь набывать падаецца, себе Fable? Конечно. І я буду. Ну, Вадзім фанат Fable. Я фанат. Я не фанат, але мне вельмі спадабалася, што я пабачыў. Я калісьці вельмі, вельмі давно, я не памятаю уже, што гэта за частка была. Яна, можа, адна і была. Першая, хутчэй за ўсё, самая першая, гэта самы папулярны, мне Ну, здаецца, вось Fable. я ў яе гуляў. Ты адзін Fable, які быў на ПК. Ну, вось я ў яе гуляў яшчэ не ў сябе, там у знаёмага на кампе, у мяне не было кампа, і я такі: «О, якая клёвая». Ну, вось я Мне стыль Fable Фейбла спадабаўся. Тыпу, ён жа зараз такі больш прыдарксолены, я не ведаю. Прыдарксолены. Мне першы Fable попаўся на камп'ютар, мне хутчэй за, вось мы у нашай элітарнай суполкі, можете подпісацца на Patreon і атрымаць доступ до нашай элітарнай суполачкі, дзе мы ўвесь час нешта абмяркоўваем. Вось, і мы там абмяркоўвалі не готыку, і я сказаў, што мне Fable падабаецца больш, і таму што Fable мне трапіў на камп'ютар хутчэй за готыку. І за сваё жыццё я Fable прайшоў, ну, не ведаю, разоў 8, мне падаецца. Ого. Мне вельмі падабаецца гэтая гульня, і з часам ну, мне прыходзіла разуменне того, што, бля, ну тут не ўсё так добра, як я памятаў. І ведаеш, яно так з кожным годам, і зараз я быўся ў яго гуляць, каб не расчаравацца насамрэч. Вось, але новага Фейбла так я чакаю. Дрэнна, что там, канешне, не будзе ніякай зручнай мовы. Вось, бо ангельскую мову я не вельмі добра ведаю. Ты хочаш сказаць, што там не будзе пераклада на беларускую? Я табе больш скажу, там нават на украінскую не будзе. Пу-пу-пу! А на якую ж мову будзе там пераклад? Не на На якую. ангельскую. На ангельскую. Ну, Там нават расійскай не будзе. Ты можаш стрыміць, а я буду табе, карацей, пісаць у чат пераклад, что там. Або ну так, напэўна, атрымаецца. Інакш не. Але мне падаецца, там польская будзе чамусьці. Ну всё. Польска стронг. Нех жые польска. Ну вось калі будзе польска, мне будзе зручней, Там конечно. увогуле польская прызнана як найлепшая мова для таго, каб навучаць на ёй гэты штучны нейрасеткі. Беларусаў, а? Беларусы, так. Белапалякаў, так. Ці не так Ці я это нешта блытаю з тукве. Я Карацей, так. Ну, Фэйбл я чакаю. Малайчына. Мне больш за ўсё спадабалася прэзентацыя Персона 6, таму што яна мне вельмі нагадала прэзентацыю новага The Elder Scrolls, якая адбылася, тыпу, там колькі, 12 год таму. Яны показалі лагатып, і ўсё, больш нічога. Вожыку так не падабаецца Персона, што ён просто стаў і ушоў. Ну можна яго зразумець насамрэч. Бля, Вось, Персона добрая серыя гульняў, не трэба тут. Добрая серыя гульняў, няма 300 гадзін, каб у яе гуляць. Вот, і Make всё. sense, make sense, yes. На гэтым мы спынімся. Nintendo Direct. Метро показал. Не, пачакай, яшчэ А, ёсць Метро, скандал. дакладна, Метро 2039. Так, показалі яшчэ і Метро, яна выходзіць лютым 27 -го года, але яшчэ показалі Хейла. Гэта будзе рэмейк першай рэмейк. часткі, самай першай, той самай першай часткі, у якую вы гулялі ў камп'ютарным клубе. Вось будзе яе рэмейк, і яшчэ на что ты не гуляў у першую Хейлу ў камп'ютарным клубе? У камп'ютарным клубе не гуляў, дома ў яе. Шчаслівы. Не пашчасціла, у мяне тады комп быў. Таму і мне пашчасціла, што мне патрапіўся Хейл. Ну, ты з гэтых, з багатых. Адзіны нармальны Хейла, які мне сапраўды падабаецца. Таму што ўсе астатнія Хейлы, якія я гуляў, ўжо далі не. Карацей, і ў твиттары зноў разразіўся скандал навокал Хейла. Ведаеш, за чаго? Ну. З-за таго, што на постары Хейла там ёсць фіолетавае святло Фіолетавы збоку. фільтр, так. Так, і яны такія, тыпу, гэта зноў прапаганда ЛГБТ. Бо ўсё фіолетавае зараз на дадзены момант у гульнях пачало асацыявацца менавіта з нейкім такім, ну, з повесточкой, скажем так. І калі б людзі Апошні Dragon Age з табой не згодны. Увогуле не. Ён жа літаральна ўвесь у гэты колерах быў. Так, але, ну, калі ты памятаеш першы Фэйбл. Бля, я памятаю. Калі ты памятаеш першы Хейла, ну, там заўсёды быў фіолетавы колер. У тебе нават зброя гэтага іншапланетная, яна заўсёды стреляла фіолетавымі і гэтымі Гэта штукамі. факт. Ну і тут яны такі, ну, ведаеш, як зараз модна сказаць, турысты. Авантурысты. Так. Ну, Ну что? Калі просто падсумоўваць прэзентацыю Xbox, она агулам прышпільна атрымалася, неблагая. але веры у Xbox у мяне вось просто ніхера няма. Таму я не ведаю. Я просто ведаю, што, ведаючы іх, яны могуць праз месяц сказаць, што ўсё ж такі эксклюзівы не эксклюзівы ці штосьці адменіцца. Большасць гульняў, якія прэзентаваў Філ Спенсер, не выйшлі да сіх. Таму тое, што выйшла, атрымалася прям зусім такое сабе. Гаўно. Так, таму, честно кажучы, і у Герцы у мяне няма спадзяванняў, і на новы Фэйбл, ну, тыпу, 50 що зараз. Блин, ну не ведаю, я хочу верыць 50 на у 50 Герсо, просто што можа атрымацца, што яны гаўно. О, ніхуя сабе. Ніхуя сабе. Але мы з сябрам спрабавалі гуляць у рэмейк першых Герзоў. Ну бля, нават рэмейк нічым не дапамог, бо вельмі не вельмі, у тым сэнсе, што вось калі ты пагуляеш некалькі гадзін у Хелдайвера, а потом зайдзеш. Зайдзеш пагуляць у першы Герзоў, рэмейк ці рэмастер, що там было, карацей, цябе пачне ванітаваць ад таго, як там адчуваецца зброя. Бо калі ты гуляеш у Helldivers, у цябе прям адчуваецца вага зброі, у цябе адчуваецца гэты аддача. У Герзах ты быццам бы зводнага пісталета херачыш. Ось такі імпакт увогуле ніякага, і нас гэта прямо сябра, мы такі адразу: «Фу, блядь, не», і просто выйшлі з гульні. Вось неяк так. Хочется верыць у Герзоў, спадзяюся, будзе добра. Хочется верыць у Fable, спадзяюсь. Ну, бля, ну слухай, Герзы — гэта не тая гульня, якую б я чакаў. Я чакаю больш за ўсё Fable, і мне падаецца, ўсё. Ну, Fable, хутчэй за ўсё же, ён будзе ў геймпасе Ultimate. Я, магчыма, дзеля Фэйбла набуду сабе геймпас Ultimate і пагляджу. Честно кажучы, больш за ўсё я чакаю не Fable, не вось нічога з пералічанага. Я чакаю, калі ў 27 годзе выйдзе Expanse: Osiris Reborn. Таму што мне падабаецца серыя кніг Expanse. І вось неяк цікава, што яны зробяць, і ўсё. А астатняе мне я хер ведаю. Яно таксама эксклюзіў для геймпаса будзе, таму паглядзім. Nintendo Direct. Я насамрэч не хачу нічога размазваць і распавядаць, што мне з гэтага больш за ўсё спадабалася. Бля, там столькі гаўна показалі. Показалі, ну, добра, показалі. Агуша геймінг. Так, показалі анімушу, но анімуша, яна выходзіць таксама і на Xbox, і на ПК, і на PlayStation, выходзіць. Гэта выключна для фанатаў. Вось выходзіць Dragon's Dogma 2 на Switch 2 9 кастрычніка таксама. Не толькі яна карацей, нарэшце, блядь, я чакаў гэтага струкве, падаецца, са свайго першага праходжання Dragon's Dogma другой. Яна нарэшце атрымае маштабны дадатак з новым рэгіёнам. Вось, і будзе новы дадатковы кантэнт, і гэтага я чакаю, бля, бо яно выйдзе адразу на ўсе пляцоўкі, і я такі: «Бля, так, дайце два, калі ласка». Я хутчэй меў на ўвазе, што гэта не эксклюзіў Nintendo. Вось кросовер будзе Супер Маріо і Donkey Kong Bananza, таксама міма. Xenoblade Chronicles атрымае перавыданне для Switch 2. Xenoblade Chronicles атрымлівае перавыданне пачынаючы з New Nintendo 3DS на кожнай кансолі, якую она выходзіла. Далее прэзентавалі Xenoblade Genesis. Рэліз будзе ў 27 годзе, эксклюзіў Switch 2. Не разумею Xenoblade, таму вось адразу міма. Новы Final Fantasy, гэта Final Fantasy Resonance, выходзіць хутка, 22 кастрычніка. From Software показалі трейлер The Duskbloods для Switch 2. Гэта будзе як, ну, усе кажуць аб тым, што гэта літаральна Bloodborne для PS. Ну, я не тое магу сказаць, што гэта Bloodborne, гэта ўсё ж таки Каралеўская бітва. Таму давайте. Что? Duskbloods? А, боже, я пераблытываю, гэта іншая гульня, іх Каралеўская бітва, здаецца. Elden Ring. Не, гэта она Battle as Battlesworn is multiplayer action up to 8 players. Таму гэта літаральна яно і ёсць, гэта мультыпартатыўная. Duskbloods, будучая камп'ютарная гульня ў жанры экшн RPG. Ну, многакарыстальніцкая гульня ў жанры экшн RPG. Не, Ніжэй просто пачытай. Экшн RPG, файтинг, прыгодніцкая гульня, мультыплеер онлайн гейм. Але Короче. Elden Ring таксама мультыплеер онлайн гейм. Ну, там Юнов. Мультыплеер по-іншаму убудаваны: ты праходзіш гульню і бачыш іншых гульцоў і можаш да іх утрагацца, але а тут у цябе ёсць босс, і якога трэба заваліць. І Мне лакацыю, падаецца, якую трэба ты пачысціць. нешта блытаеш з Найтмэром Elden Ring. А можа, і блытаю з Elden Ringом. Там же Nightmare выхадзіў, які просто ёсць арэна. І тыпу просто тры босы. Слухай, так, я блытаю, пардон. Ну. А Duskbloods кажуць, што гэта вось літаральна будзе эксклюзіў, як Bloodborne. Bloodborne для Sony. Ну окей, паглядзім. Новы Kingdom Hearts. Что-нибудь гуляў стары? Я спрабаваў гуляць на New Nintendo 2DS XL, мне не спадабалася, я скіпнуў. Куша вельмі шмат, короче, тэксту, вельмі шмат не вельмі цікавага сюжэту было для мяне, таму я Ты просто Elysium не гуляў? Таму я просто скіпну. Ну і галоўная прэзентацыя, на прэзентацыі было гэта рэмейк Ocarina of Time, выйдзе до конца 26 -го года. Гэта будзе нешта накшталт таго па сваёй логіцы, што Nintendo рабілі для Link's Awakening, то бок гэта цалкам перапрацаваная гульня на старых рэльсах, до якой будзе крыху падцягнуты геймплей і крыху больш асучасненыя механікі, то бок там, напрыклад, у яе будзе нармальная камера, ну, больш сучасная, у яе дапрацуюць Sony. Вось дакладна гэтыя фіксаванне на цэлі. Яны агулам прынеслі гэту гульню, але з таго часу вельмі шмат змянілася. Ноль геймплею, вось цалкам нічога не Бля, да там, паказалі. ведаеш, самого трэйлеру не вельмі шмат было. Так, ну гэта у іх, калі яны прэзентуюць Зельда, і гэта ў іх заўжды так. Калі паказвалі гэты, божа мой, другая частка Breath of the Wild, як называется, вылетела з головы. Kingdom. Tears of the Kingdom, там таксама, калі быў першы трэйлер, там быў першы трэйлер, просто показывалі катакомбы, факел, а пасля гэтага Зельду з Лінкам, і ўсё, і было напісана, что працяг Breath of the Wild выходзіць І, тыпу, гэта норма. Распрацоўваецца працяг Breath of the Wild. Хочацца даведацца больш, плаціце грошы. Мне падабаецца вось гэта нінтэндаёбства Алексея. Ну, у кожнага свае вось Не, просто слабасць. Разумееш, калі мы абмяркоўвалі, тыпу, трэйлеры Sony, Xbox, але ж такі нічога не показалі, ніякага геймплею, а тут, ну, Nintendo заўсёды так робіць, так. Подловіў. Не, просто яны гэта робяць настолькі даўно, тыпу, апошнія, я не ведаю, год 20, вось колькі трэйлеры на гульню паказваюць, столькі яны так і робяць, што мяне гэта не здзіўляе. А калі у цябе раней заўжды выкатывалі там на тым же E3 шмат і на якія гульні выкатывалі геймплей. Я вось усе мае думкі наконт Ocarina of Time: у мяне няма ніякіх думак набываць Switch 2, цалкам не хачу, не А бачу яна ж пакуль яшчэ ніяк. эксклюзіў такі для свіча другога, так? Так, гэта будзе system seller, хутчэй за ўсё. Ну, тыпу, гэта будзе преподносіцца як system seller. Я бы разглядзеў варыянт, калі б яны выпускалі Switch 2 Lite, бы взять Switch 2 Lite, але Switch 2 паўнавартасны не бачу сэнса браць, таму что, честно кажучы, я на Xbox не той, каб зараз гуляю. Таму вось так. Каб вы Што, разумелі, каб вы разумелі, я просто забудуся, наколькі я геданіст у плане гульняў. Я сцягнуў сабе, спампаваў сабе, усталяваў No Rest for the Wicked, які я там Рудзі пра яго расказваў і стрыміў. Я такі: «О, прикольная гульня». Пагуляў хвілін 35, мяне там адшпёхалі ва ўсе шчыліны, я выдаліў і павярнуў кошты пасля гэтага. Я такі: Красавчик. «Нет, я не буду, я что, плачу?» Мне падабаецца, калі ебу я. Так, вось Helldivers, чаму не падабаецца Helldivers? Бо там як бы Ра-та-та-та-та ва ўсе Ра-та-та-та ва бакі, ўсе ўсё добра. бакі. Я учора граў гэта самае на другім узроўні. Ну, складанасці іх 10, я граў на другім узроўні. Это было так Каб класна. адчуць моц. А? Каб адчуць моц. А там вельмі мяняецца геймплей насамрэч. Ну як вельмі. Ну, я ведаю, ну ты, калі ты на першым узроўні гуляеш, у тебе там два жучка выбегуць на тебе, і ты такі: «Бля, ну». Ну просто калі ты А калі на десятым, то такі: Так, там і там трэба ўжо іншую зброю браць і пацець просто даволі моцны. Трэба, каб ты все У сапарці. мяне ў Дыябло зараз такое. Так, і трэба, каб твае сукамаднікі таксама былі ну, дасведчаныя, скажем так. А на другім узроўні ты бярэш самы маленькі простенькі кулямёцік і так тра-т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 а, і табе больш нічога не трэба. Ну, гэта Ну, але прикольно. ж там і мяса мало. Мало, мало, мало. Ну, я табе скажу, нават я там пару разоў паміраў. Потому что яны акружаюць цябе, мы супраць жмукоў гралі. Вось. І бывае, Не, што я не зараз паспяваеш. Я ў Д'ябла, там усяго на дадзены момант 12 узроўняў складанасці. Я гуляю на 10, бо на 10 я усіх босаў тыпу за менш чым за одну секунду убіваю. Вось. Ну, конечно, ты ж такая машина. А на 11 у мяне уже на гэта уходзіць 2 секунды. Я такі: не падыходзіць, вяртаемся на 10, фармім шмоткі на 10. На гэтай добрай ноце Ну, давай. мне здаецца, што трэба нам сканчаць. Дзякуй вялікі за тое, што паслухалі, дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі. Асабліва калі вы даслухалі да гэтага месца, вы малайчына. Як у вас Вам за гэта хапіла вытрымкі? Пастаўце падабайку, подпішыцеся на наш Пішыце цудоўнейшы каментары, калі вы нас слухаеце, тэлеграм-канал. ідзіце на YouTube і пішыце каментары, пішыце што-небудзь. Колькі слоў трэба для алгарытму Ютуба, 7 ці колькі там? Больш. Табе напішуць: «Дзякуй за мову, дзякуй за мову, дзякуй за мову». Гэта мало, напишите 4 разы «Дзякуй за мову». Падыходзіць. Вось. Так, таму Дзякуй всім, да наступных За мову. сустрэч.